Здається, я закоханий. Тоді чого чекаєш? Наперед, Гуфі! Слушная думка, Мик. Час проявить свой паўднёвы нораў. Перапрашаю, паненка. Почекай, Гуфі! Нельга ісці, виглядаючи так! Што не так з маім выглядам? Нічого! Ён хацеў сказаць, што хлопец кшталту цябе не мае ані шансу з такой пярчынкай, як яна. Што? Ты штосьці сказаў, Дональд? Сказав, давай допоможем нашому сябру завоювати сапраўднае каханне. Чаго? Ды што б я рабіў без вас, хлопцы? Абдымаў каго іншага. Ты, пацук паганы! Дейзі, Што ты зрабіў з Дональдам? я стараўся як найлепей. Ды якое тут лепей? Не плач, ілюзія, Дейзі. Не чапай! Мікі Маус па-беларуску. У тэлеграм-канале Гаварун Прэміум цябе чакае 50 серый. Афармляй падпіску на сайце Гаварун Бай і глядзі. Спасылка пад відэа.